Магчыма, аднойчы фізікі адкрыюць новы від энергіі. І адкрыццё гэтае дазволіць навукова патлумачыць тое, што мы называем рок-н-ролам. Гэта ўжо даўно не толькі музыка. Гэта загадкавая сіла, якая намагнічвае планету і трансфармуе свет. І ў гэтай сілы ёсць свае рыцары-джэдаі, якія абіраюць яе цёмны або светлы бок. Хаця кепскія хлопцы ёй гэтай сіле відавочна больш даспадобы. І вось ужо 30 гадоў у Каліфорніі лютуе банда яе улюбёнцаў, якія аддаюць яе энергію дзіка і ўтрапёна, без залішніх мудрагельстваў. А называюцца гэтыя шаманы Red Hot Chili Peppers. Гэта Легенда Лайф. Вітаю! Red Hot Chili Peppers – одна из самых известных американских рок-групп современности. Очень крутые перцы, это очень крутая группа. И наверняка они оставили очень заметный след в истории музыки. Red Hot Chili Peppers – это команда с классной, неповторной энергетикой. Нам завсёды подобалось нечто горячее и остренькое. Это настроение, это особенное состояние. И в этом состоянии хочется пребывать постоянно, когда слушаешь Red Hot Chili Peppers. Они не нужно рассказывать, им просто нужно слушать, знать и все. У одной из рецензий их называли идеальным поп-гуртом. Цалком згодны. Але до гэтага им довялося долго грукать у браму рок-н-роллу. У 83-м вокалист Энтони Кидис, басист Майкл Белзер и Йонжа Флі, гитарист Хилял Словак и бубнач Джек Айронс упершыню выступили у лос-анджелесским клубе Rhythm Lounge под именем Red Hot Chili Peppers. І амаль адразу падпісалі контракт з вялікім лейблам EMI. Жыць бы ды радавацца, дзякуючы ратацыям на універсітэцкіх радыёстанцыях і зрэдча на MTV, альбомы сяк-так прадаваліся. Але да сапраўднага поспеху перцам было як да месяца. Склад гурту часта мяняўся, і ўсе музыкі ўжывалі наркотыкі, што, вядома, уплывала на якасць матэрыялу. А ім так хацелася людзьмі звацца. Але раздзяўбайства пакуль пераважала над талентам. Хаця нават у той змрочны час перцаў такі прабівала на вельмі цікавыя рэчы. Такія як, напрыклад, вось гэта. Take me back.
88-м про наркотики сканал гитарист Хилл Словак. Трагедия просто оголомшила усіх. Кизис у стане нервового взрыва утек просто у белый свет. А бубнач Джек Айронс вырашил, что после сябровой смерти не сможет быть у этом гурте. Кизис и Фли долго не могли вернуться до музыки. Але у Рэсти стали шукать гитариста и бубнача. На Словакова месца пришел знаковый для перцев Джон Фрусчианте. Он был дисциплинованным, начитанным и талиновитым. И апрача гитары его мало что цікавило. Место ж бубнача занял высочезный веселун Чад Смит. Перцы записали кружелку «Mother's Milk», якая стала для их прорывом 52-е место у хит-параде Billboard. Перцы изменили лейбл EMI на Warner Brothers и переконали легендарного продюсера Рика Рубина супрацовничать с ними. Рик поселил их у маюнтку, где неколи жил иллюзионист Гарри Гудини. Теперь там местилась студия, причем Смит рашуча отмовился там ночевать, остерогающийся привидов. Фрусчианте так само был упэўнены, что яны у маёнтку вяліся. Дикие, але симпатичные. И тому не боялся. У доме с прывидами народился альбом Blood Sugar Sex Magic. Ти то духи посприяли, ти все ж таки Рик Рубин, але синглы Under the Bridge и Give It Away стали сусветными хитами. А за Give It Away перцы атрымали Грэмми у категории за найлепшее хард-рок выканание. Сила рок-н-роллу приняла яшчэ некалькіх дзікунов у шэрагі своих джедаев. Never been a better time.
Для ошеломляльного успеху альбому Blood Sugar Sex Magic Нишакана пошліся проблемы с гитаристом Джоном Фрусчианте. Просто посярод туру ён раптом заявил, что не жадая быть поп-зоркой, а хоча зноў играть по клубах, и сышоў у невядомым кірунку. Адзіным варыянтам замены оказаўся таксама выдатны, але зусім іншага кшталту гітарыст Дэйв Навара. З ім быў запісаны альбом One Hot Minute з паспяховымі сінглами Airplane і My Friends. Агулам One Hot Minute стаў намнога змрачнейшым і цяжэйшым за Blood Sugar Sex Magic і прадаваўся значна горш, а водгукі крытыкаў былі проста знішчальнымі. Наступныя 3 гады выглядалі як паслядоўны заняпад Red Hot Chili Peppers. Наспівалі ўнутраныя канфлікты, завадатарам якіх вечна аказваўся Дэйв Навара. У 98-м перцы расталіся з ім. Флі сустрэўся з колішнім гітарыстам Джонам Фрусчианте і пераканаў вярнуцца ў гурт. На дзіва той пагадзіўся. На той момант ён быў не ў самай лепшай фізічнай і псіхічнай форме, але уз'яднанне з Red Hot Chili Peppers літаральна вярнула яго да жыцця і моцна матывавала. Акрыялыя, поўныя свежых ідэй, перцы селі за новы матэрыял. У 99-м выйшаў Californication, адзін з самых лепшых рок-альбомаў 10-годзя. Ён быў ідэальным з музычнага гледзішча, але крытыкі былі асабліва ўражаныя кідзісавым паэтычным талентам. Firstborn unicorn,
station. Teenage pride from the baby inside can hide on information. And I'm a star of blue, or it's got a fornication. Space may be the file from T, but it's made in Hollywood basement. Station to station, and other arms not far away, it's got a fornication. Хвали поспеху Californication, перцы проехали по свете с двухгодовым туром и почали працу над новым материалом. Фрушчианте был на вершине своей формы. Кидис прыгадывал пасля, что Джона было не разбить, не спынить, не стрымать. И он выдавал мелодии с хуткостью кулямета. Гэтае бясконцава фрушчиантава натхнення дуже злавала Флі. Флі адчуваў, что страчвае свой уплыў на творчасць гурту. У нейкий момент ён нават вырашыў сысці, але своечасова перадумаў. Альбом «By the way» выйшаў у 2002. У прэс-рэлізе было напісана: «Вітаем з вымярэння нябачных формаў і колераў». Музыка гэтага альбому пашырыла нашы творчыя далягляды і узняла нас на новы ўзровень. Дзякуй за ўвагу і заставайцеся самімі сабой. Праз тыдзень у свеце было прададзена 2 мільёны копій «By the way», а самыя аўтарытэтныя і паважаныя музычныя выданні заходзіліся ў кампліментах.
Позднее высветлилось, что и «By the way», и «Now what Californication» были только набором худкости перед выходом на неотшуванные орбиты. У 2006 году вышел двойник «Stadium Arcadia». Альбом стартовал с первого места у американском хит-параде «Billboard» и у хит-парадах еще 26 краин света. Часопис «Rolling Stone» включил плитку у сотню наилепших альбомов десятигодия. Гэтая праца трапіла ў 7 номінацый Грэмі і ў 5 атрымала статуэткі. У тым ліку як найлепшы рок-альбом года і найлепшае выкананне гуртам або дуэтам. А найлепшай рок-песняй стала «Danny California». You gotta pay when you break the panorama. She never knew that there was anything more than cool. What in the world does your company take me for? Black bandana, sweet Louisiana, rebel and a back and a set of Indiana. She's a runner, rebel and a sonner. When she met him, was saying, baby, what you gonna? Looking down the barrel on a hard metal 45, just another way to survive. Your tears.
После триумфального альбома Stadium Arcadia творчий отпуск был цалком доречи. Коли ж музыки знову собрались в студии, каб створить альбом I'm With You, Джон Фрушчанте знову пожадал выправиться у вольное плавание. Яго изменил Джош Клінгхофер, який до гэтага ездил с перцами у якости другого гитариста. Плытка I'm With You у 11-м годе дебютовала на першем месце у хит-парадах 18 краин. А песня The Adventures of Friend and Smaggy загучала на усіх радыёстанцыях. Акурат пасля выхаду альбому I'm With You нехта з крытыкаў і назваў перцаў ідэальным поп-гуртам. Мяркуючы, што яны валодаюць некай тэхналогіяй вытворчасці хітоў, што не альбом, то бестселлер. Магчыма, так яно і ёсць. Толькі мне здаецца, што рэч не ў тэхналогіі, а ў тым, што, як і ўсе сапраўдныя джэдаі рок-н-ролу, Red Hot Chili Peppers з кожнай новай песняй набліжаюцца да той самай загадкавай сілы, якая ўсе гэтыя гады намагнічвала планету праз іх музыку. Гэта былі легенды лайф. Бывайце.
какой?